Нова радость стала, что еще не бывало. Над Бетлеем зорко ясно свету засияла. Над Бетлеем зорко ясно свету засияла. Где Христос родился, з девы в тело вился, ніби чоловік убогий у пеленки спавився, ніби чоловік убогий у пеленки спавився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком упадают на колени для его славления. Упадают на колени для его славления. И мы заспеваємо, Христа прославляємо, ди народженого з Деви покорно упрашаймо, ди народженого з Деви покорно упрашаймо. Просим Тебе, Божа, просимо, як можем, дай нам в небе життя щасно, на землі пригожа. Дай нам в небе життя щасно, на землі пригожа. Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечерній Вітебськ». Всім добрый вечер, вітаю тебе, Сержук. Вітаю, Іван. Ну і ось побачили ми вже гэты колектив, а що гэта значить? Я думаю, що ти, хто завжди глядить нашу передачу і ведає, що коли з'являється у нас хор Гасанна, то значить, що католики всього світу вже хутка будуть святкувати свято Божого народження. Ну, я пропоную почати з того, об чим писали сьогодні у інтернеті, новинки. А потім уже святкувати. Так. Вось пачынаюцца святы, ўжо заўтра ў касцёлах Віцебска пройдуць святочныя службы. Наш канал будзе весці прамую трансляцыю імшы пастэркі з парафіі Святога Духа 24 снежня ў 21:30. Паўтор можна ўбачыць у нядзелю раніцай і ў 4 гадзіны дня. Сёння 100 хлопчыкаў і дзяўчынак з Віцебскай вобласці адправіліся на дабрачыннае навагодняе свята. Традыцыйна штогод яно праходзіць у Палацы Рэспублікі ў Мінску. Гэта пераможцы, прызёры розных алімпіяд, конкурсаў, спаборніцтваў, таксама выхаванцы інтэрнатаў і дзеці са шматдзетных сем'яў. А на наступным тыдні, 28 снежня, амаль 1000 дзяцей з усёй вобласці прыме абласное навагодняе свята. Для дабрачынных мэтаў ужо закупілі 3578 кілаграмаў салодкіх падарункаў. 1000 дзяцей і 3578 кілаграмаў салодкіх падарункаў. Зараз на гадзінніку ўжо 19:04, больш-менш. У гэты момант павінен пачацца навагодні парад. Больш за 1000 людзей, пераапранутых у навагоднія касцюмы, пройдуць па вуліцы Леніна. Сімвал горада чырвоны... Года. Город, а я сказал города? Города. Символ года у нас чырвоны певень. Рано яшчэ. Рано. Чырвоны певень будзе на колах. Абяцаюць нават аркестр Дзядоў Марозаў. Завяршыцца шэсце на плошчы Перамогі акцыі «Запалім ёлку разам». Ёлка у нас высокая. Бачна здалёк, 35 метров. Вось я адмыслова называю гэтую лічбу, каб мы маглі уявіць маштаб таго,
аб чым будзе наступнае відэа. У Кітаі на штогадовай выставе скульптур са снегу збудавалі снегавіка вышынёй 34 метра. На відэа таксама можна ўбачыць снежнага дракона, замак, гіганцкую сняжынку і некалькі вежаў. Для ўзвядзення скульптур спатрэбілася 120 000 кубаметраў снегу. Вось дзе ён увесь знаходзіцца. Увесь у Китае. Нават звазілі з усяго Китая, і мы яшчэ трошку запазычылі. Ну, яшчэ адна навіна. 25 снежня на радыё Віцебск пачынаецца ўжо традыцыйная акцыя «Мандарынаманія». Шукайце ўмовы акцыі на сайце vtv.by і слухайце радыё Віцебск. З навінамі у нас усё, я так разумею. На сёння ўсё. Тады прамы эфір, тэлеканал Віцебск. Мы пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. Як мы ўжо казалі, усе каталікі свету хутка будуць святкаваць свята Божага нараджэння. І ўжо добрай традыцыяй стала, што да нас у студыі прыходзіць ксёндз біскуп Віцебскі Олег Буткевіч. Добрый вечар. Добрый вечар Олег. і пахвалены Єсус Христос. Дзякуй, што знайшлі зноў-такі час да нас завітаць з нагоды гэтага свята. Прыгожыць, я думаю, да ўсяго гэтага мы звернемся. Але адразу пачнем з таго, што ў мінулым годзе, год таму на нашай сустрэчы мы казалі тое, што гэты год быў абвешчаны, юбілейны год абвешчаны годам міласэрнасці. Як ён прайшоў? Сапраўды, мінулы, хоць у дачыненні да назвы гэтага года, ужываць мінулы не надта, скажем так, корректно, бо зразумела, што справа міласэрнасці не распачалася год назад, і, напэўна, гэтым годам, з заканчэннем гэтага года яна не заканчваецца. Але вельмі важнай справай было узгадаць не толькі для вернікаў, для хрысціянаў, для ўсяго свету, аб той вельмі важнай праўдзе, рысе Богу, якога верым, аб яго міласэрнасці. З аднаго боку, той міласэрнасці, з якой мы карыстаемся, дзякуючы якой фактычна існуем, жывем, але і нагадаць аб тым, што чалавек таксама павінен імкнуцца наследаваць гэтую рысу Божую, імкнуцца быць міласэрным. Таму дэвізам гэтага года было «Міласэрныя як айцец». І вось усе тыя падзеі, якія адбываліся, усе тыя душпастарскія ініцыятывы, якія былі прадугледжаны на гэты год, мелі на ўвазе, каб звярнуць сэрца чалавека да гэтай праўды, дапамагчы адкрыць сябе на Божую любоў, якая прабачае, і, так як ужо ўзгадаў, дапамагчы стаць самім, прынамсі, крыху больш міласэрнымі ў дачыненні да сваіх бліжніх. Бок можна лічыць гэта галоўнай такой рысай, так? Калі мы кажам пра Езуса, то міласэрнасць. Напэўна, бо дзеля таго і прыйшоў у гэты свет, дзеля таго мы яго з такой вялікай радасцю сустракаем, каб гэтаму свету, які паграз у сваіх грахах, аказаць міласэрнасць, прабачыць яму гэты грэх і дазволіць атрымаць наноў надзею на вечнае збаўленне. Ну, а якія мерапрыемствы былі такія, скажем, ну, можа, не яскравыя, але такія знакавыя, адметныя падчас гэтага году, якія былі прыгожыя, цікавыя, і яны будуць далей яшчэ працягвацца? Такім вельмі выразным знакам існавання гэтага года, яго дзейнасці, было ўстанаўленне брамаў міласэрнасці. 9 іх, здаецца, было? Значыцца, у першую чаргу гэтай брамы, так, у Віцебскай мелі ў сябе, але перадусім гэтая брама міласэрнасці. Чаму гэта такая цікавая акцыя? Бо у першую чаргу гэтую ласку, прабачэнне можна атрымаць, прыехаўшы ў Рым, прайшоўшы праз браму базылікі Святога Пятра. Каб гэтую магчымасць наблізіць да кожнага чалавека, бо зразумела, што не кожны мае такую магчымасць, каб прыехаць вось так сабе ў Рым, то па ініцыятыве і па волі Святога Айца гэтыя брамы былі ўстаноўленыя фактычна ў кожнай дыяцэзіі па ўсім свеце. У нашай, таксама, як вельмі добра ўзгадалі, у нашай дыяцэзіі было гэтых брамаў 2. Тут у Віцебску, у катэдральным касцеле, і у нашым санктуарыі Маці Божай Валадаркі азёраў у Браславе. На вашай радзіме. На маёй радзіме. Гэта выпадкова? Ну,
Напэўна, не. Напэўна, не. І не толькі таму, што моя радзіма, але сапраўды такое для нас вельмі важнае, значнае месца, якое наведвае шмат вернікаў. Вось. І таму, каб мець такую магчымасць заўсёды наведаючы гэты касцёл, атрымаць яшчэ і тую ласку, прабачэнне, дараванне кары за грахі, так званы адпустак. Ну я вось бачу, як мы ўжо казалі, пагаворым пра тое, што ў нас тут на стале, адразу бачу кніжку і міласэрнасць слова зноў-такі, і яшчэ і Францішак. Так. Патлумачце, калі ласка, можа, дайце я так пакажу крыху, так? Што гэта за кніга такая? Хваліцеся. Гэты год, ну, перадусім, гэта, скажем, повод для гонару для самого папы Францішка, бо шмат разважанняў на гэтую тэму было з яго боку. І адным з вынікаў гэтых разважанняў паўстала гэтая кніжка на такая невялікая па фармаце, вось папы Францішка «Імя Бога міласэрнасць». Ну і каб пэўным чынам далучыцца да гэтага года і наблізіць ягоныя думкі для давернікаў нашай дыяцэзіі, нашай краіны, паўстала такая ініцыятыва, каб перакласці эту кнігу на беларускую мову. Ну і гэта адбылося ў нашай віцебскай дыяцэзіі, у супрацоўніцтве і праўдзе ў вочы гледзячы па ініцыятыве нават грэка-каталіцкай царквы, архімандрыта Сергея Гаіка, у супрацоўніцтве з дыяцэзіяй паўстаў гэты пераклад кнігі «Імя Бога міласэрнасць». І больш таго, гэтую кнігу давялося, мне пашчасціла таксама уручыць, падарваць папе Францішку на адной з аўдыенцый. Вы ведаеце, у нас нават ёсць фоты, і зараз нашы тэлегледачы змогуць паглядзець, як гэта было. А я у вас запытаюся, з якой мовы вы перакладалі? Потому што арыгінал напісан на італьянскай мове, так. І ну, вось і адказалі, да? Так, гэта быў пераклад з італьянскай мовы. Дапамагала нам у гэтым рэдакцыя таксама ватыканскага радыё, дзе працуе і, дарэчы, наш святар з нашай віцебскай дыяцэзіі, яшчэ і мой земляк, ксёндз Александр Амельчэня. Ой, як браслаўская зямля. Рэдакцыя так дапамагла у перакладзе гэтай кнігі. Якія адчуванні у вас былі падчас аўдыенцыі ў папы? Ну, па-першае, для мяне было, нечаканасцю, бо для мяне гэта было першае у такім фармаце аўдыенцыі, удзел у гэтай аўдыенцыі, якая адбываецца рэгулярна на пляцы Святога Петра. Упершыню сам удзельнічаў, таму для мяне было навіной усё тое, як гэта мелася адбывацца. І я, шчыра кажучы, не чакаў, што будзе такая нават магчымасць непасрэдна падысці да папы і уручыць яму гэтую кнігу. Таму быў крыху нават здзіўлены, і, канешне, на мне пакінуў вялікае ўражанне. Чарговы раз это уже не было. Хутка адбылося. І ведаеце, нават было тых пару хвілінаў, калі можна было так з папам сустрэцца тварам у твар, нават замяніць некалькі слоў. Праз перакладчыка, зразумела. Ну і папа, канешне, узрадваўся гэтаму перакладу. Сцвердзіў, што, канешне, не разумее беларускай мовы, але вельмі рады з таго, што гэты пераклад паўстаў. Я хацеў запытацца, усе лічаць, што папа такі непрыступны, шмат аховы, не падысці, нельга нічога нават падарыць, а ў вас атрымалася. З якімі пачуццямі нават гэта ўсё праходзіла? Як я ўжо ўзгадаў, што сам факт таго, што... Мандраж, я думаю, такі быў. Напэўна. Мандраж, пра гэта я слухала. Ведаеце, ён знікае пры сустрэчы з гэтым чалавекам. Настолькі непасрэдна, настолькі просты. Зразумела, што так, як галава дзяржавы, галава каталіцкага касцёла, ён сапраўды ёсць пэўны пратакол, удзелу ў такіх спатканнях, вядома, ахова і апошняй гэтай рэчы. Але калі гэта ўсё перадоліваецца, сустракаешся з гэтым чалавекам, сапраўды адчуваеш такую роднасць гэтай асобы, блізасць яго, сапраўды такі айцоўскі, бацькоўскі падыход. Ну і вось гэтае яднанне. Яднанне, так, напэўна. Ну вось, я ўжо разгарнуў кніжку і не магу устрымацца, таму што тут вось ёсць добрае пытанне. Тут, я так разумею, гэта размова, так? Так, гэта кніга, гэта як размова. І тут добрае пытанне. Ці памятаеце, калі ўпершыню сустрэліся з міласэрнасцю? Ну так не выпадкова ж не бывае нічога, да? Вось. Ці памятаеце, калі вы, вось самі непасрэдна вы ўпершыню сустрэліся з міласэрнасцю?
Непадрыхтаванае Калі пытанне. Вось да такой сітуацыі, ведаеце, іх было вельмі шмат. Узгадаць, калі гэта ўпершыню, чалавек, напэўна, адчувае іх нашмат часцей, чым гэта ўспрымае як менавіта гэты дар Божы, бо дзеля гэтага, каб успрыняць гэта як дар міласэрнасці, патрэбная вера. Думаю, што гэта такі працэс, які ў пэўным моманце ўзнікае і пазней развіваецца. Вось. Але такім выразным момантам, ну, напэўна, дзесьці гэта былі тыя школьныя гады, калі чалавек упершыню дакрануўся да гэтых таямніцаў, да сакраментаў. Напэўна, гэта быў момант таксама споведзі, калі, магчыма, гэта не была першая споведь, а гэта быў той момант, калі чалавек адчуў ту вялікую палёгку, таго, калі з плячэй злетае цяжар пэўнай віны, пэўнага граху, і ты разумееш, што ты застаешся пасля прабачэння такім вольным і свабодным чалавекам. Палёгка такая. Так. Як выдыхнуў. Сцвярджаюць, што вырастаюць крылы за плячом. Сапраўды вось такое адчуванне ёсць, такой лёгкасці, што ты не ідзеш, ты ўзносішся над зямлёй. А вось я прачытаў, што, прабачце, вось зараз знайшоў гэтую навіну, про тое, што папа падпісаў два асобнікі кнігі. Адна засталася ў Ватикане, так? Адна засталася ў рэдакцыі другая Ватиканскай рады. павярнулася ў Беларусі. І другая, так, Вось гэта У рэдакцыі Ватыканскага рады, як сказалі. На жаль, гэта іншы асобнік, але гэты асобнік сапраўды ён знаходзіцца зараз у маёй бібліятэцы ў прыватнай і ганаруся тым, што маю у сабе гэтую кнігу, якой падпісана. Я думаю, з міласэрнасцю так мы ўжо абмеркавалі, трэба ўсё ж такі звяртацца да непасрэдна свята Божага нараджэння. Но, можа, пачнем з таго, з такіх праблем, так, што, ну, не сакрэт, што святага Божага нараджэння апошнім часам яно так адзначаецца нейкай камерцыйнасцю, што ўжо на паліцах у крамах, вось гэтыя паштоўкі, ўсё гэта ёсць, усё цудоўна, ўсё прыгожа, але зноў-такі, калі рыхтаваўся, чытаў, напрыклад, па навуковай канферэнцыі, забываюцца на тое, пішуць з раством. А з раством каго? Вось гэтага няма. Камерцыйны момант ёсць, усё прыгожа, паштоўкі, людзі на гэтым зарабляюць, але ці не страчваецца вось гэта першапачатковае значэнне? Тым больш адвенту, калі ідзе падрыхтоўка. Так, зразумела. І гэта адзін з тых момантаў, які датычыцца ўвогуле пытання веры як такой, якая можа быць, сёння, напрыклад, няма з тым праблемы для чалавека прызнацца таго, што ён з'яўляецца веруючым чалавекам, але пытанне веры гэта заўсёды пытанне, якое не можа затрымацца на пэўным узроўні. І тое, што бачым, сапраўды такі падыход часам павярхоўны, знешні, бо гэта прыгожа, бо упрыгожваем нашыя гарады, дамы, елка, тое, што звязана пазней са святкаваннем гэтага свята. Але калі губляецца ў пэўным моменце сэнс таго, што адбываецца, гэты знешні чыста ўзровень святкавання, ён не спаўняе сваю ролю, якую павінна спаўняць дачыненне да гэтых вялікіх таямніцаў, якія прапануе чалавеку Бог. Таму гэта вельмі важна, каб памятаць усё ж такі за тым словам раство, чыё раство, што яно нясе чалавеку. І таму гэты перыяд адвенту, які ўзгадалі, альбо паста рождественскага, як у праваслаўнай традыцыі, мае на ўвазе менавіта разважанне, затрыманне над гэтай вялікай таямніцай майго ўдзелу, дзеля каго? Бо Христос, калі нараджаецца, он нараджаецца для мяне. Сёння і зараз у гэтым моманце, каб мне прынесці збаўленне. І з майго боку павінна быць пэўны адказ удзелу гэтай вялікай таямніцы, якая без майго ўдзелу, без маёй згоды, заангажаванасці Бог не можа здзейсніць этой справы збаўлення, дзеля якой прыйшоў гэты свет. Таму гэта вельмі важна, каб ўсё ж такі за гэтай прыгажосцю гэтага свята, камерцыйнасцю, якая, у пэўным сэнсе, заўсёды чалавек знаходзіць такую магчымасць, каб нейкім чынам і выцягнуць такую карысць з гэтага свята, але ў першую чаргу павінна быць усё ж такі разуменне духоўнай каштоўнасці з тых таямніцаў, якія мы перажываем. Да тое, пра што мы казалі на мінулых нашых сустрэчах, што галоўнае не тое, што на стале у нас, а тое, што колькі страваў, чалавека. І там, ой, каб там прыгожанька ўсё было, не гэта галоўнае. Ёсць яшчэ такая пэўная небяспека ў гэтым выпадку, калі заходзім на такі чыста павярхоўны ўзровень, гэта пачынае ўжо перарастаць у пэўным сэнсе пэўную магію, нейкія забабоны.
Вось, на жаль, у нашай веры вельмі часта можна гэта сустрэць, нават сярод, выдавалася б, веруючых людзей. Вось, і таму менавіта паглыбленне веры, пазнанне, кім ёсць той Бог, у якога верым, возьмішым, вяртаючыся яшчэ да года міласэрнасці. Якраз меў на ўвазе, каб глыбей зразумець, кім ёсць той, у каго мы верым. Змяніць у пэўным сэнсе вобраз гэтага Бога, якога сёння чалавек, на жаль, вельмі часта яшчэ проста баіцца, разумеючы сваю грахоўнасць, сваю слабасць. Вось, Бог хоча паказаць, што ён не прыйшоў нас судзіць, не прыйшоў нас караць за нейкія нашыя правіны, але перадусім, каб паказаць нам сваю міласэрнасць, казаць любоў, якая прабачае кожны грэх чалавеку. Але, я кажу, але баяцца трэба. Баяцца пакрыўдзіць. У гэтым ёсць адзін з дароў Святога Духа, боязь Божая. І ў гэтым выпадку тая боязь, як у дачыненні да каханага чалавека, мы баімся яго пакрыўдзіць. Напрыклад, як у адносінах з людзьмі, так, старэйшых бацькоў. Ведаем, што бацька ўжо ў гадах не возьмець папругі ці дзягі, каб мяне пакараць, але я ведаю, што мне не балюча, таму што я пакрыўдзіў чалавека, які для мяне фактычна пражыў сваё жыццё. Гэтая бознь пакрыўдзіць тую асобу, якая цябе любіць і якую ты любіш. Вось з духоўнасцю ўсё зразумела, а адкажыце, калі ласка, а як быць нават з нейкімі матэрыяльнымі падарункамі? Таму што гэта ўжо таксама традыцыя, якая існуе. Кагосьці можна пакрыўдзіць, калі не зрабіць гэты падарак, таму што нават дзеткі чакаюць цуда, дарослыя таксама некаторыя. Вось ці неабходныя матэрыяльныя падарункі? Тое, што зараз сказаў у тым духоўным плане, но якраз не пярэчыць таму боку матэрыяльнаму, бо падарунак это заўсёды выраз такой спагадлівасці да чалавека, жаданне падзяліцца самім сабой. Зрэшты, чым для нас ёсць Божае нараджэнне? Гэта Божы падарунак для чалавека. У матэрыяльным выглядзе Бог становіцца чалавекам. І таму тое, што мы дорым адзін аднаму, гэта менавіта выраз такога яднання, прабачэння. Зрэшты, маем у нашай каталіцкай традыцыі такі вельмі выразны знак гэтага прымірэння, калі дзелімся звычайным хлебам. Аплаткам, які зараз маем тут у выглядзе дэкарацыі тут на гэтым стале. Вельмі прыгожыя заўжды. Так. І гэта знак не проста каб заспакоіць нейкую патрэбу чалавека, але праявіць сваю да яго спагадлівасць, адкрытасць, жаданне прынесці, даць штосьці прыемнае чалавеку. Гэта заўсёды адпавядае сутнасці гэтага свята. Але гэта не галоўнае, так? Таму што я як пазначаў, калі рыхтаваўся, зноў-такі на вашых сайтах, на Католік Байбла, што маці Тэрэза з Калькуты любіла казаць, што мы і не маем чаго даць іншаму чалавеку, але заўсёды можам адарыць яго любоўю. Вось. І вельмі важны момант. У пэўным сэнсе кожны падарунак ён крые ў сабе тую думку, што пра мяне нехта памятае. І сапраўды, найлепшым падарункам Бога для нас стаў ён сам. У асобе Езуса Хрыста. Найлепшым падарункам, да чаго заахвочвае нас гэта свята Божае нараджэнне, стаць падарункам для іншага чалавека. Стаць добрым, як хлеб для іншага. Хлеб это штосьці, што мы спажываем. І мы вельмі часта, зрэшты, гэтага перадусім патрабуем. Нейкіх падарункаў, так як часта бацькі ёсць пэўныя скранасці таксама ў гэтым. Замест таго, каб прысвяціць свой час, сябе самога, сваім дзецям, якія гэта вельмі моцна патрабуюць, спрабуюць замясціць гэта нейкімі матэрыяльнымі рэчамі. Назовем гэта адкупіцца, як яно ёсць. У пэўным сэнсе, на жаль. І гэта ніколі не спаўняе той ролі, якую павінна выканаць проста блізасць чалавека. Мы патрабуем іншага чалавека. Ну і вось яшчэ адна у нас ёсць кніжачка, я бачу, это, я так разумею, навуковая канферэнцыя, якая зусім недавно адбылася, так? Традыцыяй ужо усталяванай у Віцебскай дыяцэзе з'яўляюцца дні хрысціянскай культуры, якія адбываюцца з нагоды свята Божага нараджэння. І ў рамках гэтых дзён хрысціянскай культуры таксама ўжо традыцыйна адбываецца заўсёды навукова-практычная канферэнцыя. Гэта ўжо не першы раз, які гэта? Гэта не першы раз. Каб не памыліцца, гэта ўжо не будзем памыляцца. Больш 10 год этой канферэнцыі адбываюцца. І вынікам этой чарговай канферэнцыі стаў гэты зборнік тэзісаў, дакладаў, якія адбываліся на этой канферэнцыі. І вельмі цікавая рэч, бо выдавалася, мы ўсё ўжо ведаем пра Божае нараджэнне, а вось тут гэтыя даклады паказваюць, наколькі можна з якіх пунктаў гледжання разглядаць эту падзею. Тут ёсць і гістарычны аспект, і нават юрыдычны, тэалагічны, а нават медыяльны аспект гэтага свята, аб чым ужо зараз тут узгадалі.
Ну, ці ёсць нейкі плён пасля вось гэтых канферэнцый, ці прыцягвае яна новых удзельнікаў? Ну, вось, Ці ўздымаюцца нейкія пытанні вострыя на гэтых канферэнцыях? Ну, між іншым, ось якраз мы тут закранули гэтае пытанне з таго аспекту медыальнага, да, ось это уяўленне і прадстаўленне это свята Божага нараджэння ў сродках масавай інфармацыі ось у нашым асяроддзі. І ў гэтым выпадку мы маем зборнік прац, якія маюць ужо навуковы характар, бо гэта афіцыйны друк этой працы і чалавек, які, скажем так, яе пішыць, прадстаўляе, гэта ўжо для яго, скажем так, чарговы уклад у яго навуковы творчы ўзрост. Тому гэта вельмі не толькі цікавая, яшчэ і практычная рэч, якая вынікае з удзелу ў гэтых канферэнцыях. Таму заахвочваю, каб і ў будучым браць удзел у гэтых канферэнцыях. Вось. Ну, я адразу раскрыю сакрэт. Можа, у нашай студыі ёсць гітара, вось за мной біскуп аж заплюшыў вочы, а да салоды як будзе зараз спяваць, я так думаю. Я патлумачу, таму што сапраўды, калі мінулы раз мы сустракаліся і на Вялікдзень, і на свята Божага нараджэння, людзі пыталіся, нашы тэлегледачы, так, а чаму ён не спяваў? Таму што, ну так вось, гэта не шоумен, так? Але людзі просяць, вельмі просяць, каб вы заспявалі што-небудзь вось, ну, хаця б з нагоды свята. Таму што, я так разумею, гэта здараецца не вельмі часта, калі вы спяваеце для людзей. Усё радзей, таму гэта ўзровень, на жаль, ён дзесьці патрабуе. Магу адразу вось узяць гітару і перадаць яе вам. Ты яе не расстроіў? Я яе не чапаў нават, толькі ўсё перадаў і ўсё. Вось зараз даведаемся. Чалавек, напэўна, не можа нікога расстроіць. Всё можам. Родится маленький Иисус наш на сене, а хлявочак той холодный, няма денья, а хлявочак той холодный, няма денья. Хатняе выгоды тут няма і близко, сена ў яслях не пярына, яслі не калыска. Сена ў яслях не пярына, яслі не калыска. Бедная матуля хустачку здымае, ды сыночка спавівае, сенца матуляе. Ды сыночка спавівае, сенца матуляе. І ляжыць пакорны, для нас Богам даны, як ягнятка на ахвяру ён прыгатаваны, як ягнятка на ахвяру ён прыгатаваны. Людзі, паспяшайце, збаўцу прывітайце, за такое прыніжэнне хвалу Богу дайце, за такое прыніжэнне хвалу Богу дайце. Дзякуй вялікі. А вось я не ведаю, як адносіцца. Ты сказаў, што не шоумен, і ўжо слухаецца неяк інакш. А вось скажыце шчыра, ці было жаданне калі-небудзь з гітарай на сцэну, з гуртом, стадыёны? Рок. Да.
калі казаць пра цуд у жыцці чалавека, то тое, што я ўзяў увогуле ў рукі, Цуд адбыўся. Цуд адбыўся. Вось, які добры адказ. Ксёндз біскуп, скажыце, калі мы ўжо закранулі фестываль Дні хрысціянскай культуры, ці было што новае в этом фестывалі? Я гляджу, што шмат было выставаў для дзяцей. Так, ну і гэта ўжо таксама традыцыйная рэч. Вось мы удзячныя тым калектывам, якія беруць у гэтым удзел. І сапраўды гэта, думаю, што і для іх цікавая рэч таксама для нас, бо гэта магчымасць убачыць свят вось з пункту гледжання творчасці чалавека. І сапраўды, вось калі глядзіш на гэтыя працы дзяцей, выдавалася маленькіх людзей, вось як глыбокае разуменне гэтай падзеі. І таму гэта, вядома, гэта ўжо пэўная традыцыя, але за кожным разам гэта заўсёды штосьці новае. Это новая праца, новае бачанне, новы падыход, новыя таксама удзельнікі. І таму гэта за кожным разам штосьці новае. І гэта не абмяжоўваецца, канешне, з такой творчасцю, так як касцёл, зноў жа вяртаючыся да гэтай справы міласэрнасці з нагоды дзён хрысціянскай культуры, імкнемся падзяліцца гэтай радасцю Божага нараджэння з тымі, хто у пэўным сэнсе перажывае пэўныя цяжкасці, абмежаванні, сустрэчы з дзецьмі, проста з хворымі людзьмі ў шпіталях, з людзьмі са старэлымі, з інвалідамі. Вось каб гэтыя святы сапраўды дакранула так, як і мае гэты сэнс быць святам для кожнага чалавека. Таму асабліва ў гэтыя дні імкнемся гэтую радасць Божага нараджэння занесці да кожнага чалавека. Ну, я ведаю, што яшчэ конкурс батлейк адбудзецца, так? Так, і гэта яшчэ адна 5 студзеня, калі я не памыляюсь, я глядзеў афішу. Падзея, 5 студзеня, як звычайна. Тут беруць калектывы з парафіяльных супольнасцяў, з нашай дыяцэзіі. Зразумела, што сюжэты толькі рэлігійныя. Ніякіх светскіх. Ну, і ў першую чаргу звязаны менавіта з гэтай падзеяй, але імкнемся, каб пашырыць гэты рэпертуар таксама, пераважна на тыя тэмы, якія нам перадае Евангелие. Вось тое, што вучыць чалавека дабру, спагадлівасці, міласэрнасці, прабачэння, ўсё гэта, скажам так, яно заўсёды нейкім чынам будзе звязана з прыйсцем Бога ў гэты свет. Ну, я думаю, што час звярнуцца таксама да такога пытання. Год назад мы размаўлялі пра гэта, але людзі таксама цікавяцца наконт будавання касцёла святога Антонія, і як яшчэ высветлілася, яшчэ і касцёл у паставах будзе будавацца. Так. І прабачце, я чытаў нават пра касцёл у Білева, так? І ёсць такая таксама думка. І яшчэ ў Білева? Яшчэ ў Білева. Бо паколькі, так, там справа менавіта святыні, бо парафія як супольнасць ужо зарэгістраваная. І паколькі гэта новы мікрараён, дзе шмат маладых людзей, таксама каталіцкае веравызнанне, і гэтая святыня будзе вельмі запатрабаваная. Тое, што датычыцца касцёла святого Антонія, паколькі, так як нам нагадвае Евангелие, перад тым, як пабудаваць вежу, трэба сесці і аблічыць выдаткі, падлічыць грошы. Так. І акрамя гэтага, вядома, што ёсць шмат. Всё ў Евангеліі ёсць. Якія добрыя словы. Чытайце Біблію, адказ фактычна на кожнае пытанне. І таму, напэўна, патрэбна шмат тых фармальнасцяў прайсці, каб, вядома, атрымаць і ўжо зацверджанне, канчатковае зацверджанне дазвол на гэтую будову. І, канешне, мець тыя сродкі, каб будова, якая распачнецца, не была долгастроем. Зразумела, што гэта цэнтр горада, і таму трэба з кожнага пункту гледжання да гэтай справы вельмі паважна падысці. Але трэба ж хуценька зрабіць, але каб яна менавіта гэта крэпка, каб не так, што хуценька зрабілі, а потым праз паўгады ўжо зноў новая тынковачка пашла. На жаль, это таксама адна з тых праблемаў сучаснасці, канкрэтна будаўніцтва, дзе тыя якасці спецыялістаў, каб гэтая якасць такая. І вось тут, на жаль, кажучы сёння пра тэхнічны прагрэс, маем браць прыклад з дойлідаў, з тых, хто ўжо з тых будынкаў, якія засталіся, на жаль, у Віцебску іх не так шмат, але ўвогуле то, што датычыцца нават тых святынь, якія будаваліся раней, якія перажылі, як бачым, у невялікай частцы, але тыя, што перажылі нават гэты жорсткі пераслед, калі іх проста руйнавалі гэтыя святыні. І па словах сведкаў, што гэта заўсёды было нелёгка, бо былі вельмі якасна збудаваны. Так.
А ў паставах што за касцёл будзе? У паставах, паколькі гэта адна з найбольшых парафій у нашай дыяцэзіі, і ўзнікла вось такая неабходнасць, каб зноў ж мець магчымасць бліжэйшага доступу да касцёла у новым мікрараёне будзе ўжо пачаліся працы па пабудове касцёла на пачатку часовай вістай капліцы, вось і тады самой святыні. Вядома, што яшчэ і да гэтага патрэбна шмат, на жаль, тых фармальнасцяў, звязаных з зацвярджэннем, з экспертызай праектаў, дазволаў. Шмат тут, на жаль, у гэтых справах з пабудовай вельмі шмат тых папярковых справаў, якія, на жаль, трэба заўсёды выканаць. Ну, але іх трэба. Нікуды не падзенешся. Калі ўжо перамясціліся, так мы на захад у паставы, ну, так, далекавата, але не дужа. Мосар. Заўжды ўсе ўзгадваюць Мосар, як узор увогуле тое, што стварыў Ёзеф Гулька. Ці працягваюцца вось гэтыя добрыя справы яго, теж цвярозая вёска, вось гэта ўсё за здаровы лад жыцця, вось такія рэчы. Ці пераймаецца гэта традыцыя зараз? Ну, канешне, чалавек, які гэта заснаваў, узняў, зрадзіў гэтую справу, ну, гэта пэўны, у пэўным сэнсе, фенамен, якога паўтарыць, напэўна, бывае цяжка, і таму яшчэ нават за яго жыцця, вядома, што ўжо і сілы не тыя былі. З такой дапамогай, з ініцыятывай выйшаў мясцовы гарвыканкам, музей, які частку той працы яго пераняў на сябе, але тое, што сёння засталося ва ўладанні касцёла, вядома, што гэтая праца далей працягваецца. І, напэўна, гэтае месца па сённяшні дзень прыцягвае шмат турыстаў, наведвальнікаў, проста веруючых людзей, якія у гэтым месцы адчуваюць сапраўды моц, цеплыню працы чалавека, якую уклаў туды у гэтую прыгажосць, якая прываблівая, і зрэшты заўсёды з'яўляецца адлюстраваннем пэўнай прыгажосці, якая існуе ў Богу. Таму тое, што было зроблена, гэта фактычна справа евангелізацыі, паказаць, што тое, што існуе ў гэтым свеце, прыгожае, добрае, яно мае свае карані у Богу. Чалавек, які шукае Бога ў сваім жыцці, які імкнецца жыць згодна з яго навукай, ён заўсёды будзе прыгожы, перадусім унутрана. Это знак прысутнасці, знак дзеяння Божай ласкі, Божай любові ў гэтым свеце. Цікава. Мосар, з Мосарам зразумела, ўсё добра там. Ну і калі ўжо казаць пра такія вандроўкі, вы ў гэтым годзе распачалі візітацыю. Я так разумею, гэта наведванне парафіі, так? Скажам, я не ведаю, як гэта сказаць, з праверкай ці не з праверкай. Які ўвогуле радасці, скажам, ад гэтых візітаў і, можа, таксама і праблем. Ну, я думаю, з таго, што ўсё ж такі, што прыемнага, што ўразіла непасрэдна не тое, што праблемы заўжды ёсць. Таго не хапае, таго не хапае. Што ўразіла ў станоўчым такім плане? Перадусім тое, што і дзе былі, дзе ўжо былі? Добрае ўдакладненне, бо за гэты год удалося наведаць з візітам душпастарскім, гэта так, больш дакладна гучала б, усходнюю частку нашай віцебскай дыяцэзіі, тое, што знаходзіцца на ўсход ад Полацка, Віцебск, раённыя цэнтры. Ну і, канешне, першая рэч, та, якая заўсёды нясе найбольшую радасць, задавальненне, гэта сустрэча з людзьмі. Людзьмі, якія у кожным канкрэтным месцы радуюцца з таго, што ўжо ёсць месца малітвы. Бо фактычна ў кожным з гэтых райцэнтраў гістарычна існаваў касцёл, хоць у нас, зразумела, усходняя эта частка налічыцца больш у праваслаўнай традыцыі, але гісторыя пацвярджае, што і тут каталіцкі касцёл заўсёды меў сваю прысутнасць і мае свае карані. Таму што насельніцтва яно ўжо вельмі моцна перамешана, але ці рэшткі гэтых святыняў, ці нават часам дзесьці знаходзяцца тыя старажылы, якія памятаюць той час, калі былі старыя касцёлы. Усё гэта сёння, калі існуюць ужо новыя святыні, існуюць новыя супольнасці, святары, якія нясуць гэтае слова, удзяляюць сакраманты, гэта ўсё дапамагае чалавеку адшукаць і знайсці гэты духоўны фундамент, так патрэбны ў жыцці.
І тому гэта вот перадусім гэта радасць сустрэцца з гэтымі людзьмі. Супольнасці, вядома, тут на ўсходзе не такія шматлікія, да, вось у гэтым ёсць розніца паміж усходняй і заходняй той часткай, але тым не менш гэтыя супольнасці больш нагадваюць такую сям'ю. Да, яны адзін аднаго ведаюць, заўсёды гэтыя спатканні яны не абмяжоўваюцца толькі да літургіі, што да нейкіх сустрэч, пазней заўсёды адбываецца катэхеза, спатканні для дзяцей, моладзі. Ось, і гэта дае такое адчуванне таго, што чалавек, ён, акрамя сваёй працы, да, нават проста сваёй сям'і, мае яшчэ кагосьці, хто раздзяляе яго веру, яго погляды, жыццё. І гэта заўсёды з'яўляецца вельмі важнай падтрымкай для чалавека ў яго штодзённым жыцці. Ну, вось Новаполацк, Мёры, Бешанковічы, Ула, гэта вось тыя мясціны, парафіі, дзе вы пачыналі сваё служэнне, так? Так, гэта было. Ім вось неяк вылучаеце іх з астатніх, дадаяце больш увагі, ці ўсе роўненька так ідуць? Ну, вядома, біскуп павінен роўна адносіцца да кожнай парафіі, фактычна да кожнага чалавека. Імкнуцца да гэтага. Але зразумела, там, дзе чалавек у свой час пакінуў шмат свайго сэрца, сваёй працы, этой мясціны, вядома, што дзесьці так бліжэй да сэрца, за якія больш, можа, перажываеш у пэўным сэнсе. Вось, і на якіх, ну, скажем так, залежыць. Зрэшты, вось, напэўна, вучуся ўжо такога моманту, каб дыяцэзія ўжо лічылася вось чымсьці такім сапраўды агульным домам для цябе, за які несеш адказнасць. Вы ж добра іх ведаеце, а ці шмат змянілася за той час, пакуль вы... 2 гады, да? Ну, крыху Два больш. гады. У Бешанковічах гэта было 2 гады, у Новаполацку гэта быў месяц першай маёй першыя крокі святарства. Я памятаю па сённяшні дзень той катлаван пад будову гэтага касцёла. Сёння я ўжо еду ў гэты касцёл з візітацыяй, які вельмі прыгожа выглядае і знешне, і ўсярэдзіне. Вось, таму гэты прагрэс проста нельга не заўважыць. Той самы Бешанковічы, дзе яшчэ толькі была праца, вось, распачыналася ад пошуку месца пад касцёл. Сёння таксама ўжо ёсць святыня, вядома, яшчэ крыху патрабуе, каб быць скончанай, але гэта ўжо месца. Вось тая мара, якая была яшчэ ў той час, на сёння ўжо знайшла сваю рэалізацыю. І Улу вы таксама наведвалі? Ула таксама. Мне проста адтулі бабулі і маці з Улы. Бачыце, які свет гэта чыста. Вось, Ула, Нікалаеў, вось той раён, дзе сапраўды, ну, там ўжо быў касцёл таксама, за гэты час гэтай святыні ўжо набывае такого пэўнага больш сакральнага выгляду, пэўныя рэчы, якія яшчэ патрабавалі вось вырашэння, яны таксама ўжо сёння здзейснены. Вось, таму нягледзячы на людскія абмежаванні, недасканаласць часам нашага жыцця, Бог, як бачна, гэтую справу вядзе. А адкажыце, калі ласка, прабачце, а як вас сустракаюць, калі вы прыязджаеце? Шмат народу, ці вы прыязджаеце інкогніта, візітацыя, можа, гэта... Бог, ты зноў вядзеш як да папы. Ахова, да, ці можна прабіцца, паразмаўляць? Так, вось пра гэта. Аховы, напэўна, няма, вядома, што ёсць, ну, пэўная традыцыя сустрэчы біскупа. Вось, але галоўным такім момантам ёсць, вядома, сустрэча з людзьмі, дзе пры жаданні, і гэта нават адзін з такіх пунктаў візітацыі, каб сустрэцца з людзьмі нефармальнай... Наколькі проста падысці, проста паразмаўляць? Тут пры жаданні заўсёды ёсць дастаткова на гэты час, і можна пры жаданні сустрэцца з біскупом, паразмаўляць на турбуючыя пытанні. На розныя. Ну, гэта вось сям'я, вы кажаце, што падчас візітацыі, што паўсюль адчуванне сям'і, каталікоў, вернікаў, я так разумею. А ці хапае часу на сваю сям'ю? У вас сёстры, бацькі, вось? Ну, вось тут... Толькі казалі, што ад дзяцей адкупіцца падарункамі. Правакацыйнае такое пытанне. Канешне, гэта вельмі важнае пытанне. Вельмі важнае пытанне, і па меры магчымасці я імкнуся памятаць ўсё ж такі аб тым, што бацькі жывуць, і вядома толькі ім, вядома, вось чаканне сэрца, каб убачыць сваіх дзяцей. Вось, ну, на шчасце, адна з сясцёр, яна якраз служыць зараз у Браславе, таму мае магчымасць часцей з імі сустракацца. Другая моя сястра, яна якраз працуе ў Курыі. Вось, і таму па меры магчымасці, канешне, з нагоды святаў, але гэта было б зарэдка, вось на працягу года
тут, ну, пра рэгулярнасць пэўную цяжка казаць, але як толькі з'яўляецца магчымасць, то, канешне, я заўсёды імкнуся сваіх бацькоў наведаць, нават прыязджаючы дзесьці побач, нават нікалі не праз сам Браслаў, то побач, абавязкова імкнуся наведаць. Хаця б на некалькі хвілін. Паглядзець, так. І гэта, канешне, болей асабліва для маці, калі сын прыязджае толькі, напрыклад, каб пераначаваць. Ось, ну, але, на жаль, умовы не заўсёды дазваляюць на тое, каб даўжэй затрымацца. Ось, але паўтару, што гэтую магчымасць імкнуся заўсёды выкарыстаць, разумеючы, што бацькі... Ну, бацькі, думаю, разумеюць, што... Так, напэўна, з іхняго боку, як разумеюць такога і ганарацца. прэтэнзій няма, трэба было б папытацца. Я думаю, адчуваюць, хутчэй, я б сказаў, адчуваюць тую пэўную адказнасць, якая спачувае на плечах сына. А вось у такім цяжкім графіку, заўсёды ў нейкім, напэўна, падарожжы, на візітацыю І напружанне гэтым, так? Гэтае напружанне. Вы вельмі стамляецеся? Так як кожны чалавек. Напэўна, гэта стома, яна дае адчуваць тады ў тыя хвіліны, калі вось ужо постфактум, што называецца, пасля той візітацыі. І таму справа адпачынку яна таксама вельмі важная справа, хоць, магчыма, не заўсёды на гэта знаходзіцца дастаткова часу. Ну, але, ведаеце, неяк яшчэ на гэтым пытаннем сур'ёзна не задумваўся, напэўна, яшчэ не той узрост, каб сур'ёзна. Усё да адчаю справа не даходзіць. Ну, але да, бываюць такія хвіліны, ну, адчаю, не адчаю, але так, ну, всё, я стаміўся, больш не магу. І навошта я ўзваліў гэтую ўсю адказнасць? Мог бы спакойненька, там, і бацькоў часцей наведваць, да, і ў Браславе быць, а столькі гэтых і падарожжаў, і сустрэч, гэта ж гэты пратаколы. Напэўна, гэты цяжар ён дае пра сябе знаць, але той думкі, што навошта гэта зрабіў, ну, калісьці для сябе гэта пытанне ўжо вырашыў, таму ўжо да яго проста не вяртаешся. Проста былі гатовы да гэтага ўсяго. Разуменне было, на што я іду. Так, усведамленне таго, так, што на што чалавек якраз згаджаецца, ну, але тым не менш. Я думаю, што гэты перыяд, напэўна, перыяд, калі чалавек усяго вучыцца. Напэўна, не абыходзіцца без памылак, бо гэта таксама натуральная рэч. Але, ну, навука яна заўсёды нелёгкая. Але гэты перыяд трэба прайсці. Ну, а з моманту нашай першай сустрэчы мінула 2 гады. Вы тады толькі сталі біскупам, і як былі пытанні, што як адчуванне, і вы казалі, што яшчэ, ну, так, і не зразумеў яшчэ нацямі, што ж адбылося. Але ўжо 2 гады прайшло, і не будзем казаць, што новага з'явілася, да? А проста сваё такое адчуванне, зноў-такі, не будзем казаць пра праблемы, за што можаце парадавацца, што непасрэдна пры вашым удзеле нейкім з'явілася новае, прыемнае і радаснае? Ну, цяжка самому гэта ацэньваць, бо заўсёды тваю працу дзесьці было лепш бачна збоку. Вось тое, што асабіста для мяне, ну, канешне, гэта пэўны досвед, які чалавек набывае штодня. І тое, што пазней табе ўжо ў нейкай новай сітуацыі, ты ўжо пэўную, скажем так, пэўную схему или пэўную падобную сітуацыю, і на табе ўжо дапамагае неяк прыняць правільнае рашэнне ўжо ў наступнай сітуацыі. Таму гэта тое, што дапамагае ў такой працы. Хоць, паўтаруся, яшчэ шмат тых рэчаў, якіх трэба навучыцца, трэба перажыць, бо цікава, бо ўжо выдавалася б столькі гадоў за плячыма, а штораз то з'яўляюцца пэўныя сітуацыі, якіх ты яшчэ не сустракаў. Цікавае гэтае жыццё, бо за кожным разам штосьці новае, чаго нават не чакаеш, што гэта можа ўзнікнуць, можа здарыцца ў тваім жыцці. Ну і вось, аблатушкі, распавядзіце, гэта такі прыгожы звычай, як гэта робіцца, можа вы проста крыху распавядзіце, таму што у нас гэта звычайна адбываецца ўжо па-за кадрам. Так. Гэта вось такая форма выпечкі хлеба. Прэсны хлеб, тое, што вынікае ўжо яшчэ з старой габрэйскай традыцыі, калі вось тыя прыснокі, якія Бог загадаў абранаму народу выпекаць перад выйсцем з егіпецкай няволі. У хрысціянскай, каталіцкай традыцыі застаўся гэты аплатак, які сімвалізуе, так як хлеб сімвалізуе ту дабрыню, з якой мы, знаходы гэтае свята, павінны падзяліцца з іншым чалавекам. І
ламаючы гэты аплатак, складаючы сабе пажаданні на святы, якія надыходзяць, гэта павінна быць выразам вось таго паяднання з чалавекам, якое заўсёды перажывае пэўныя крызісы, пагрозы, так як это ёсць у жыцці кожнага чалавека. І таму свята Божага нараджэння павінна быць тым момантам паяднання чалавека паміж людзей паміж сабой. Бо Бог прыходзіць, каб паяднацца з намі і хоча, каб гэтае паяднанне перадусім наступіла ў жыцці канкрэтнага чалавека з тымі, хто жыве побач. А хлеб – гэта такі выразны знак, што мы прагнем даць чалавеку тое, што ёсць у нас найлепшае. Вось таму гэта такая прыгожая традыцыя. Прыгожая традыцыя, Так. вельмі. Я думаю, што ўжо зараз надышоў той самы момант, калі вы можаце павіншаваць нашых гледачоў, каталіцкіх вернікаў з цудоўным святам Божага нараджэння. З прыемнасцю. Дарагія браты і сёстры, усе людзі добрай волі, Божае нараджэнне – гэта падзея, якая здзейснілася ў гісторыі не толькі для абраных адзінак. Гэта падзея, якая здзейснілася для кожнага чалавека. Бог, які з'яўляецца нашым створцай, уваходзіць у гэты свет, каб прынесці нам сваю любоў, якая прабачае, якая ачышчае, якая дае надзею. І як ведаем з Евангелія, каб знайсці гэта нованароджанае дзіця, неба давала знак. Тром мудрецам была дадзена зорка, пастушкам, якія былі на полі, зайшлі анёлы з неба. І сам Езус, які нарадзіўся для нас, сёння з'яўляецца вось гэтай зоркай. І таму хацелася б пажадаць, каб в нашым жыцці мы кіраваліся гэтай зоркай, святлом Божага Слова, якое нам заўсёды паказвае той уласцівы шлях да звычайнага людскога шчасця тут на зямлі, але таго шчасця, якое Бог абяцае нам у будучыні. Таму няхай вось гэтае так чаканае намі свята Божага нараджэння прынясе нам вось тую надзею, тую радасць і той сапраўдны супакой, якога так моцна з вамі патрабуе. Няхай ён паседзіцца ў вашых сэрцах, у вашых дамах, разам з той дабрынёй, якую нам прыносіць у свет нованароджаны збаўца. Са святам вас! Усяго самага найлепшага! Дзякуй. І можам адразу яшчэ раз нагадаць, калі адбудзецца прамая трансляцыя, так? Таму што мы яшчэ раз пабачым вас на тэлеканале Віцебск ужо падчас прамой трансляцыі. Нагадаю, 24 снежня у 21:30 і паўтор у нядзелю раніцай і ў 4 гадзіны дня. У нас засталася яшчэ адна хвіліна, не магу не запытацца, калі ёсць час. 2016 год быў абвешчаны годам міласэрнасці. Так адкажыце, калі ласка, ці вядома ўжо, якім будзе наступны год? Добрае пытанне, вось на гэты момант пакуль не магу гэта адказаць. Просто быў юбілей. Гэты год, які мы з вамі перажылі, год 2016, быў надзвычайным годам міласэрнасці, годам юбілейным. Вось, напэўна, наступны год не будзе ўжо, прынамсі, не плануецца прысвечаны чымось. Міласэрнасць павінна быць заўжды. Юбілею, так. Але важны момант, каб мы ўсё ж такі пра гэтую міласэрнасць імкнуўся памятаць заўсёды. Не толькі вось у тым годзе асаблівым, вось, але каб мы, аднавіўшы ў сабе гэты вобраз Бога як міласэрнага айца, імкнуліся яго пранесці ў сваім сэрцы праз усё сваё жыццё. Будзем памятаць, дзякуй. Дзякуй вам за сустрэчу, за тое, што зноў цікава распавялі пра ўсё гэта. Больш вернікаў, больш наведнікаў касцёлаў, каб у людзей у душах з'яўлялася вось гэтае святло, тое, пра што мы казалі, так, каб не бегалі па крамах у пошуках нейкіх там делікатэсаў, а пабылі з сям'ёй, з дзецьмі, з бацькамі і падумалі пра добрае ў душы, а не пра стол. Маюць права мець месца таксама на стале, але вось галоўнае, каб сапраўды памятаць пра сутнасць гэтага свята, пра тое, што яно нясе сэрцу чалавека, да, каб адкрыць гэтае сэрца на тую Божую праўду, сапраўды паяднацца з бліжнімі, прабачыць іншага чалавека, бо тады гэтае свята сапраўды будзе для нас радасным, будзе для нас несці ось тое збаўленне, якое нам абяцае нованароджаны збаўца. Дзякуй вам вялікі. Асабіста вам пажаданне моцы і здароўя, таму што вандровак шмат і да папы, і падчас візітацыі. Усяго вам добрага, толькі шчырасці, шчасця, кахання. І раім паглядзець разам з намі, што ж у нас у гэтыя перадсвяточныя дні будзе адбывацца ў горадзе.
Дякую вялікі. «24 декабря в спорткомплексе «Витязь» пройдет благотворительный матч по мини-футболу при участии любительских и профессиональных команд города. В середине турнира одну игру проведут особые гости соревнований – команда из Витебского детского дома. Все желающие могут оказать помощь Витебскому дому малютки, передав представителям дома гигиенические принадлежности для детей до 3 лет во время турнира. Все желающие могут оказать помощь Витебскому дому малютки, передав представителям дома гигиенические принадлежности для детей до 3 лет во время турнира. Вход свободный. Начало в 9:00. Научно-техническая библиотека приглашает на новую лекцию проекта «Наука вне себя. 3 уровня работы с целями». Существует множество тренингов и программ, посвященных теме достижения желаемых результатов. От эзотерических практик по призыву желаемого до научно-популярной литературы и построения моделей на основе существующего опыта и исследований. В своей лекции начинающий психиатр из Витебска Евгений Геншафт расскажет о том, в каких областях и исследованиях работы с целями преуспела психонаука и как научиться продуктивно работать над поставленными перед собой целями. Начало в 13:00. Арт-центр ВЗЭП приглашает на хендмейд-ярмарку «Рождественский сапожок». Посетители ждут работы талантливых хендмейд-мастеров и дизайнеров, разнообразные мастер-классы, тематическая фотозона, отличная музыка и возможность подобрать своим близким по-настоящему уникальные подарки. Начало в 11:00. Битлз-клуб «Чердачок» приглашает на концерт «Колядный драйв» при участии групп «Старый Ольса», «Вырей» и «Восьмый день». Поклонники белорусской фолк-музыки встретят Рождество в фэнтезийной атмосфере средневековья, драйва и любимых хитов. Начало концерта в 20:00. 25 декабря арт-центр ВЗЭП приглашает детей до 3 лет и их родителей на театрализованное игровое представление для самых маленьких «Подарки Деду Морозу». 2 милых героя, Мишка и Зайчик, будут играть, танцевать, рисовать и мастерить вместе с ребятами. Поделки дети заберут домой в качестве подарка, а самый главный подарок будет отправлен посылкой самому Деду Морозу. Начало представления в 12:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на первую выставку графики и живописи Полины Балашовой «Мои мысли, мои киты». Разум всегда переполняют мысли. Одни мелькают, как электрические импульсы, другие медленно проплывают перед глазами, как огромные киты в безумных глубинах океана сознания. Автор приглашает погрузиться в глубину своих мыслей и заглянуть туда, где рождается наш внутренний хаос, где страхи переплетаются с желаниями, а мысли с настроением. Выставка открыта с 10:00. Витебская областная филармония представляет симфонический концерт рождественской музыки «Christmas Music». По традиции, на праздничном концерте прозвучит музыка Чайковского, ставшая неотъемлемым символом Рождества во всем мире. Вместе с коллективом филармонии выступят талантливые музыканты, лауреаты международных конкурсов Нина Слюсарь и Владислав Миценко. В программе музыка Чайковского, Маркиса, Пьяццоллы, Бизе, Маккартни и других. Начало концерта в 19:00. Мы яшчэ раз віншуем усіх каталіцкіх вернікаў са святам Божага нараджэння і нагадваем, што паглядзець прамую трансляцыю святочнай службы, прамую трансляцыю імшай пастэркі з парафіі Святога Духа можна будзе 24 снежня у 21:30 на нашым канале. І паўтор можна ўбачыць у нядзелю, раніцай і ў 4 гадзіны. Дзякуем за ўсё, як заўжды шчасця, здароўя, кахання, і для вас зноў спявае хор Хасана касцёла Святой Барбары. Пакуль. Добрый вечер, Таре, пане господару, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Застилайте столы, все, якие маем, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. Бо прийдуть до тями 3 святочки в гості, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. А першає свято, святое рождение, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился. А другое свято, святого Базиля, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божий народился.
Третяє свята, святое хрещення, радуйся, ой, радуйся, земля, Син Божий народився.